Аркадь Куляшов. Балада аб 4 заложніках. Іх вядуць па жытняй сцяжынцы. 4 пад канвоем з дому. 14 старэйшай дзяўчынцы. 3 гады хлопчуку малому. Разам з імі у падвал халодны унецю. Сястру мінаю, а мінай гэта бацька іх родны. Бацька родны, мсціўца народны. Піша вораг аб ім у газетах, аб чырвонай брыгадзе ягонай. Па ўсіх былых сельсаветах клеюць новы загад суровы. Са слупу, са сцен, аканіцаў пагражаюць, мінаюць загадам. Ён павінен скарыцца, з'явіцца, здацца ў рукі фашысцкім уладам. І вісіць той загад друкаваны на мінайнай хаце і клеці. А не з'явіцца, расстраляныя будуць заўтра заложнікі. Дзеці. У чаканні смяротнага часу у падвале дзеці мінае. Сын і цётка іх родная разам. Ёй таксама расстрэл пагражае. А чаму нас вартуюць салдаты? Знаць, маленькаму хлопчыку трэба. А чаму не пускаюць за гратаў, за якімі і сонца, і неба? А ці скора нас вызваліць, татка? Скора, цётка гаворыць малому. Татка прыйдзе і ўсім нам, дзіцятка, волю дасць. І мы пойдзем дадому. А чаму не прыходзіць ён? Сыну цяжка ўсё растлумачыць адразу. Спі, засні, суцішае жанчына у чаканні смяротнага часу. Цётка дзецям, уклаўшы малога, кажа праўду пра лёсах суровы. Не павінен ведаць нічога, толькі меншы, сын 3 гадоў. Вы нічога яму не кажыце, навучае дзяцей мінае. Сыну с не гаворыць аб жыце, па якому пойдзе дадому. У астрожнай, трывожнай цішы сняцца краты меншаму сыну. Тут і мокрыя сцены, і мышы. Татка, татка, забыў нас, пакінуў. Спі, засні, сцішае кабета. Спі, сынок, не твоя гэта справа, спі. Наш татка не прыйдзе. На гэта ён не мае бацькоўскага права. Ноч праходзіць, сонца ўзыходзіць. Заспявалі жаранкі ў полі. Іх выводзяць салдаты з-за краты. Хлопчык рад і сонцу, і волі. Іх салдат да сцяны прыстаўляе. Цэліць кат у льняныя галовы. Пачынае з сына мінай. Стрэл! Упаў хлопчук 3гадовы. Кат ізноў пісталет узнімае. На сцяне заложнікаў цень. Вось і ўсё. Перад бацькам мінае. Станьце, усе бацькі, на камень.